Менавіта так пачынаецца жыццё. У 2016 годзе навукоўцы з паўночна-заходняга універсітэту сталі сведкамі сапраўднага цуду. Яны зафіксавалі мікраскапічны ўспых святла у момант запладнення яйцаклеткі. З дапамогай флуарэсцэнтных датчыкаў даследчыкі ўбачылі, як у клетцы згараюцца іскры, падобныя на зорны пыл. Гэта неверагодна прыгожа. Новае жыццё пачынаецца менавіта так, з зяючага ўспыху, амаль непрыкметнага, але напоўненага глыбокім сэнсам. На долю секунды успыхвае малюсенькая іскра, рэальны, зафіксаваны навукоўцамі ўсплёск святла. І гэта не паэтыка, а навука. Такім чынам, біяфізіка пацвярджае метафізіку. Гэты ўспых – момант уключэння праграмы пад назвай «Жыццё». Кожная іскра унікальная, як адбітак будучага ДНК. Навукоўцы з паўночна-заходняга універсітэту прама кажуць: «Мы літаральна бачым, як пачынаецца чалавечае жыццё ва ўспыху святла». І гэта не цуд, а факт, які ў роўнай ступені уражвае і біёлага, і філосафа. У гэты міг злучаюцца два ланцужкі, мужчынскі і жаночы, і мільярды гадоў эвалюцыі сустракаюцца ў кропцы меншай за пясчынку. І ўсё, што будзе потым, рост, характар, памяць, прыярытэты, гісторыя, ужо запісана ў гэтай іскры. Гэта момант, калі хаос ператвараецца ў сістэму, а энергія атрымлівае форму. Святло тут не сімвал, яно фізічны доказ пераходу з нічога ў кагосьці. Цела яшчэ не існуе, але інфармацыя ўжо жыве. Бялкі пачынаюць будаваць прастору, дзе будзе сэрца, мозг, вочы. Кожная малекула атрымлівае сваё заданне. І ўсё пачынаецца з таго самага ўспыху святла, які ніхто не бачыць. Цішыня, мікрасекунда святла, і сусвет робіць крок у новую гісторыю, ствараючы ў вечнасці і бясконцасці новае жыццё. Самае важнае гэта тое, што гэтае святло ёсць у кожным з нас, і мы ўсе дзеці гэтай боскай іскры.